Прывітаннечка! Гэта крынж тыдня, праграма на Еўрарадыё, дзе мы смеемся з нахабнай махровай прапаганды. Асноўная ўвага Беларусі, але не забываемся і пра расійскіх прапагандыстаў, і пра іншую крынжаціну. Зараз самі ўсё пабачыце і пачуеце. 18 ліпеня Мінск сышоў пад ваду. Машыны плавалі па дарогах, затапіла 2 станцыі метро і падземны паркінг, людзі гадзіну прасядзелі ў абясточаным трамваі з заблакаванымі дзвярыма. Што ў гэты час рабілі супрацоўнікі Міністэрства па надзвычайных сітуацыях? Вы не паверыце. А гэта, сябры, рэпетыцыя шоу «Водная феерія». Ды проста малавата ў Мінску наліло вады. Трэба было яшчэ крышачку дадаць. У Быхаве так званыя патрыёты Беларусі вынайшлі перанасны вечны агонь. Чырвона-зялёны газавы балон можна прывезці і запаліць у любым месцы, дзе тэрмінова трэба праявіць так званы патрыятызм. Я памятаю сваё расчараванне, калі даведаўся, што шмат у якіх беларускіх гарадах вечны агонь зусім не вечны. Яго запальваюць падчас святаў, а пасля ў мэтах эканоміі гасяць. Вось такая вось ашчадная вечнасць. Але тут новы ўзровень. Паказушна, танна, без густу і ўсё далей і далей ад сэнсу вечнага агню. Беларускі дэпутат замахнуўся на Еўрапарламент. Не ў сэнсе, што захацеў туды патрапіць, гэта Алегу Раманаву не свеціць ніяк, а ў наўпростым сэнсе замахнуўся і прайшоўся катком безлітаснай крытыкі. На думку старшыні партыі «Белая Русь» у Еўрапарламенце зашмат людзей. Сколько человек в Европарламенте депутатов? Ну, много, я не помню. Порядка 700? 700, да, много. 700. А еще штат, а еще помощники. Так это же такая нормальная контора для отмывания европейских... Всех на фронт. Ну а цяпер давайте праверым словы, так бы мовіць, народнага абранніка. У Еўрапарламенце 720 депутатаў, то бок один депутат на 662 тысячи жыхароў Еўрасаюза. У беларускім нацыянальным сходзе 174 дэлегаты і прызначэнцы, то бок один чалавек прадстаўляе ўсяго 52 тысячи беларускіх выбаршчыкаў, у 12 разоў менш. І у кожнага беларускага дэпутата ёсць таксама і заробак, і асабісты кабінет, і памочнікі. Дык чыя б карова мычала? Як мінімум у 2 беларускіх райцэнтрах свята вызвалення ад немцаў ператварылася ў нейкі постмадэрновы фарс. У якасці забавак там усталявалі шыбеніцы, у якія можна было ўлезці і пафатаграфавацца з таблічкай «партызан» і без. Вось што адбываецца з людзьмі, калі ў адно вуха ім кажуць генацыд і загінуў кожны трэці, а ў іншае на Берлін і можам паўтарыць. У Лельчыцах на беларускую мову пераклалі песню гурта «Виагра» «Лучик мой любимый ЛМЛ». Але ёсць нюанс. Услухайцеся. Выбуховы коктейль з экстрэмальнага жадання выслужыцца, змяшанага з дрэнным густам і мілым побытавым культам асобы. Гэта быў крынж тыдня на Еўрарадыё. Праз пару дзён будзем разбірацца з наступнай порцыяй хлусні і прапаганды. А пакуль усім міру, разборлівасці і добрых, праўдзівых навінаў.